Частка другая. Падаючая зорка. Затым надышла ноч першай знічкі. Яе ўбачылі на досведку. Яна праносілася над Вінчэстэрам на ўсход, вельмі высока, выкрэсліваючы вогненную лінію. Сотні людзей бачылі яе і ўспрынялі за звычайную дагараючую зорку. Як апісвае Элбен, яна пакідала за сабою зеленаватую паласу, якая гарэла некалькі секундаў. Дэнінг, наш найвялікшы аўтарытэт па метэарытах, сцвярджаў, што яна была бачна ўжо на адлегласці 90 ці 100 міляў. Яму падалося, што зорка ўпала на зямлю прыкладна за 100 міляў на ўсходзе ад таго месца, дзе ён знаходзіўся. Тады я быў дома і пісаў у сваім кабінеце, і хоць маё акно выходзіла на Отаршоу і штора была падцягнута, я любіў глядзець у начное неба. Я нічога не заўважыў. Аднак гэты метэарыт, самы незвычайны з усіх, што калі-небудзь падалі на зямлю з сусветнай прасторы, павінен быў упасці, калі я сядзеў за сталом, і я мог бы яго ўбачыць, калі б паглядзеў у неба. Некаторыя з тых, хто бачыў яго палёт, кажуць, што ён ляцеў са свістам, але сам я гэтага не чуў. Многія жыхары Беркшыра, Сэрэя і Мідлсекса бачылі яго падзенне і амаль не думалі, што упаў новы метэарыт. Гэтай ноччу, мабыць, ніхто не пацікавіўся масай, якая ўпала. Бедалага Оджилві, які назіраў за метэарытамі, быў перакананы, што ён упаў дзе-небудзь на пустцы паміж Хорсалам Отаршоу і Уокінгам, прачнуўся рана і адправіўся на пошукі. Ужо развіднела, калі ён знайшоў метэарыт непадалёк ад пясчанага кар'ера. Ён убачыў гіганцкую яму ад падзення метэарыта, кучы пяску і жвіру, што грувасціліся сярод верасу і былі відаць за 1,5 мілі. Верас загарэўся і тлеў, празрысты блакітны дымок клубіўся на фоне ранішняга неба. Нябеснае цела рухнула ў пясок сярод раскіданых трэсак раструшчанай ім пры падзенні хвоі. Вонкавая частка была падобна на агромністы абгарэлы цыліндр. Яго абрысы былі нябачныя з-за тоўстага слою цёмнага нагару. Цыліндр быў каля 30 ярдаў у дыяметры. Оджилві наблізіўся да гэтай касы, здзіўлены яе аб'ёмам і асабліва формай, бо звычайна метэарыты бываюць больш або менш шарападобныя. Але цыліндр быў так моцна распалены ад палёту ў паветры, што да яго нельга было блізка падысці. Лёгкі шум унутры цыліндра Оджилві ўспрымаў як вынік нераўнамернага ахалоджвання яго паверхні. Тады ён не мог і падумаць, што цыліндр можа быць пусты. Оджилві стаяў на ўскрайку ямы, здзіўлены незвычайнай формай і колерам цыліндра, спакваля здагадваючыся аб яго прызначэнні. Раніца была нязвыкла ціхая. Сонца, якое толькі што асвяціла сасновы лес каля Уэйбрыджа, ужо прыгравала. Оджилві гаварыў, што ён не чуў птушынага спеву той раніцай. Не было ніякага ветрыку, і толькі з пакрытага нагарам цыліндра даносіліся якіясьці гуйкі. Пустка была бязлюдная. Раптам ён са здзіўленнем заўважыў, што слой нагару на цыліндры пачаў адвальвацца з верхняга яго краю. Кусочкі шлаку падалі на пясок, нібы камякі снегу ці кроплі дажджу. Нечакана адваліўся і шумам упаў вялікі кусок. Оджилві непрытворна спалохаўся. Нічога не падазраючы, ён спусціўся ў яму і, нягледзячы на моцную гарачыню, наблізіўся ў шчыльную да цыліндра, каб лепш разглядзець яго. Астраном усё яшчэ думаў, што незвычайнае відовішча выклікана ахаладжэннем цела, але гэтаму пярэчыў той факт, што нагар падаў толькі з краю цыліндра. І вось Оджилві заўважыў, што круглы верх цыліндра паволі круціцца. Гэтае ледзь прыкметнае вярчэнне ён заўважыў таму, што чорная пляма, якая 5 хвілін назад была насупраць яго,
знаходзілася цяпер у другім пункце акружнасці. І ўсё ж ён не да канца разумеў, што гэта значыць, пакуль не пачуў глухі скрыгатлівы гук і не ўбачыў, што чорная пляма выдавалася наперад амаль на дзюйм. Урэшце ён здагадаўся, у чым справа. Цыліндр быў штучны, пусты, са здымной накрыўкай. Унутры цыліндра хтосьці адкручваў яе. «Божа мой!» – усклікнуў Оджилве. «Там унутры чалавек! Гэтыя людзі ледзь не згарэлі! Яны спрабуюць выбрацца!» Ён імгненна звязаў з'яўленне цыліндра з выбухам на Марсе. Думка пра істоту ў цыліндры так моцна скаланула, што ён забыўся пра гарачыню і падышоў да цыліндра яшчэ бліжэй, каб памагчы адкруціць накрыўку. На шчасце, нясцерпная гарачыня своечасова стрымала яго, і ён не апёкся. З хвіліну пастаяў у нерашучасці, пасля вылез з ямы і з усіх ног пусціўся ў бок Уокінга. Было ўжо о 6 гадзіне. Вучоны сустрэў фурмана і хацеў яму растлумачыць тое, што здарылася. Але словы не вязаліся паміж сабою, да таго ж ён меў такі дзікі выгляд, у яме ён згубіў капялюш, што той, як ні ў чым не бывала, праехаў міма. Гэтак жа няўдала ён звярнуўся да карчмара, які толькі што адчыніў дзверы карчмы каля Хорсалскага моста. Той падумаў, што гэта вар'ят-самавольнік і паспрабаваў быў зацягнуць яго ў распівачную. Гэта крыху працверазіла Оджилве, і, убачыўшы Гендерсона, лонданскага журналіста, які капаўся ў сваім садку, ён аклікнуў яго цераз плот, стараючыся гаварыць як мага выразна. «Гендерсон», – пачаў Оджилве, – «мінулай ноччу вы бачылі падаючую зорку? Ну, яна на Хорсалскай пустцы». «Божа мой!» – усклікнуў Гендерсон. «Метэарыт! Гэта цікава!» «Але гэта не проста метэарыт, гэта цыліндр, штучны цыліндр, у ім штосьці ёсць». Гендерсон разагнуў плечы, не выпускаючы з рук рыдлёўкі. «Што?» – перапытаў ён, будучы глухаваты на адно вуха. Оджилве расказаў усё, што бачыў. Гендерсон нейкую хвіліну думаў, разважаў, потым кінуў рыдлёўку, схапіў пінжак і выйшаў на дарогу. Абодва спехам накіраваліся да метэарыта. Цыліндр ляжаў гэтаксама, як і раней. Гукаў знутры чуваць не было, а між накрыўкай і корпусам яго блішчала тонкая металічная нарэзка. Паветра то вырывалася, то з рэзкім свістам уцягвалася ўсярэдзіну. Яны пачалі прыслухоўвацца, пастукалі палкай па слоі нагару і, не атрымаўшы адказу, вырашылі, што чалавек ці людзі, якія знаходзяцца ўнутры, або страцілі прытомнасць, або памерлі. Зразумела, удвух яны нічога не маглі зрабіць. Выкрыкнуўшы некалькі падбадзёрлівых слоў і паабяцаўшы вярнуцца, яны паспяшалі ў горад па дапамогу. Усхваляваныя і збянтэжаныя, запэцканыя пяском, яны беглі ў яркім сонечным святле па вузкай вуліцы, у той ранні час, калі лавачнікі здымаюць аканіцы вітрынаў, а абывацелі расчыняюць вокны сваіх спальняў. Гендерсон перш за ўсё адправіўся на чыгуначную станцыю, каб па тэлеграфе перадаць навіну ў Лондан. Газеты ўжо падрыхтавалі чытачоў да таго, каб пачуць гэту сенсацыйную навіну. А 8 гадзіне натоўп хлопчыкаў і разявакаў рушыў на пустку, каб паглядзець на мерцвякоў з Марса. Такой была першая версія гэтай падзеі. Я ўпершыню пачуў пра гэта ад свайго газетчыка каля 8:45, выйшаўшы купіць нумар Daily Chronicle. Вядома, я быў крайне здзіўлены і неадкладна пайшоў цераз Отаршоў-брыдж да пясчанага кар'ера.